Ну што, я ўсіх вітаю з новага влога. Я ўсё яшчэ на кватэры, жыву ў кватэры, якую мы здымаем. І я вельмі рада, таму што я вырашыла зрабіць яшчэ адзін больше не паспею влогаў з гэтай кватэры. Так мне захацелася, так што пачынаем. У нас сёння серада. І тут выпадкова выяснілася, што ў суботу мы удзельнічаем у велазабеге, гарадскім велазабеге. Я супер excited, таму што я ніколі не удзельнічала ні у такіх мерапрыемствах, але заўсёды, калі бачыла гэта збоку, мне трохі так, ведаеце, зайздросціла людзям, таму што дзеля такіх штук перакрываюць самыя цэнтральныя прыгожыя вуліцы горада, і людзі, собственно, бегаюць і катаюцца па гэтым цудоўным месцам. І вось у суботу я буду адным з тых людзей, якія будуць проста прывілегіраваны, будуць бегаць па самым класным вуліцам гарадскім, сярод усёй гэтай прыгажосці. Але пакуль што у нас дзень працоўны. Я зараз збіраюся сабе зрабіць невялікі перапынак, вось папіць кавы на вуліцы, пасядзець на сонцы і зноў вярнусь за працу. Так, сёння у нас серада, як я ўжо сказала, маленькая пятніца. Для мяне гэта гучыць як афірмацыя. Мой сённяшні працоўны дзень, працоўная серада, амаль што падыходзіць да канца. Я раблю сабе другую каву, таму што я сёння збіраюся пайсці на прабежку пасля працы. Ведаеце, каб не каты, я думаю, што знаходзіцца дзесьці на вуліцы значна было б для мяне прыемней і лепей, чым дома, таму што дома зараз у нас такі хаос, і мы жывем так ужо месяц ці нават больш. Вы не падумайце, справа не ў тым, што мы не прыбіраемся ці нешта такое, проста мы жывем нібыта на складзе. Тут і так мы не рабілі ніякай утульнасці і прыгажосці. У той жа момант я ўжо гаварыла, што я люблю месца, у якім я жыву, я люблю агрудак наш, я люблю проста жыць тут. Нейкія мяне такія процівалеглыя пачуцці разрываюць. Давайце вам, каб вы разумелі, пакажу. Гэта пакой, у якім мы едзім. У нас брудныя стулья, якія мы будзем мыць спецыяльнымі, вот этими, карацей, ёсць гэтыя мойкі. Стол, за якімі мы едзім, гэта просто турнік пасярод пакоя. Сушылка, велик. Было 2, 1 прадалі. Канапа, якой мы не карыстаемся, там толькі спяць каты. Мы перыядычна сціраем гэты коц, маё працоўнае месца. У іншы пакой не пайду, там таксама ёсць на што паглядзець, але паверьце на слова, утульнасць выйшла з чата. Так што я вельмі рада, што я сёння пасля працы пайду на прабежку. Дарэчы, пра прабежкі можна сказаць наступнае, што я апошнія некалькі тыдняў, 3 ці 4 тыдні бегаю рэгулярна раз у тыдзень. Не ўпэўнена, што я магу ўжо расказваць вам аб тым, як у мяне добра налажан рэжым, але ў той жа момант я адчуваю, што той путь, які я для сябе абрала зараз, ён для мяне вельмі добра працуе. Я перастала ад сабе чагосьці чакаць, я перастала сабе пушыць. Я не хачу нічога дасягаць, ніякіх там спартыўных дасягненняў мне не трэба, таму што я раблю прабежкі і хачу бегаць выключна дзеля таго, каб быць здаровай, моцнай і псіхічна здаровай таксама. Таму я проста для сябе вырашыла, што мне патрэбна бегаць раз у тыдзень, у які заўгодна дзень, я ніколі сабе не пушу, і прабежкі гэтыя могуць быць таксама якія заўгодна, 3 кіламетры, нават 1,5 кіламетры ці 10 кіламетраў, гэта не важліва. Важліва проста рабіць гэта раз у тыдзень. Для мяне гэта не гучыць як нейкія скрэпы ці нешта такое абавязковае. Раз у тыдзень гэта для мяне нармалёвы такі стыль. Так, ладно, мне яшчэ працаваць сёння. Ну што, мой працоўны дзень скончыўся. Сярод усяго гэтага хаоса давайце зацэнім хутка мой лучок. Он у мяне сёння такі гапарскі, брутальны. І што? Сёння замест музыкі я буду слухаць падкаст Димы Зицера про тое, как защитить своих детей от груминга. Такая повесточка, сябры.
Ну што, усім добрага дня. У нас вось такое надвор'е. І мы збіраемся на велозабег. Припаркавались на каву у кавярні Мель. Тут так у нас пригожа. Чекаємо початок руху. Так, зараз мы з вами станем. Не ўпэўнена, што я магу схаваць гэты матрас з кадра. Ну пофіг. Падымаю гэтую шкляначку з вадой і лімонам за негатыўны вынік ВПЧ аналіза. Не тое, каб я чакала якогось там іншага выніку, але тым не менш. Як вы маглі заўважыць па папярэдняму влогу, я зараз займаюся сваім здароўем, раблю звычайныя там нейкія чэкапы. Вось, і ў першы раз у сваім жыцці здала на ВПЧ. Я не чакала ніякага там дрэннага выніка, але ўсё роўна, калі ў цябе ёсць паперка, якая пацверджвае тое, што ты здаровы чалавек у гэтым плане, табе неяк па-асабліваму добра. Тым не менш, у гэты раз выявілася, што я ўжо не дзевачка такая, ведаеце, здаровая і без усякіх там праблемаў. Ужо ёсць штукі, за якімі трэба назіраць. На шчасце, ніякіх канцераў у мяне не выяўлена, але ўсё, приближаемся до 30 гадоў, трэба сачыць за всякімі рознымі паказателямі, якія датычацца майго здароўя. Ну гэта ладна. Я ўжо тут месяц вынашваю такую думку, мяне на яе стрыгерылі, і я не буду паглыбляцца як. Скажу толькі сваю думку. Я думаю, што мы ўсе даўно ўжо зразумелі, што свет, у якім мы жывем, зайшоў з глузду, каб без маты сказаць. І здаецца, што так было заўсёды. Я зараз гавару нават не пра нейкія глобальныя рэчы тыпу войнаў, а, напрыклад, пра індустрыю прыгажосці. Вось увесь гэты глянец, сацыяльныя сеткі прымушаюць нас адчуваць сабе дрэнна, таму што ў нас, я не ведаю, не ідэальны нос, не ідэальныя губы, не ідэальная жопа. Вось я падумала аб тым, што я не буду здзіўлена, калі да гэтага часу 2025 год. Мы ўжо з вамі пра фемінізм гаварым, пра бодзіпазіцыў, усё гэта. Але я ўпэўнена, што да гэтага часу могуць існаваць курсы якія-небудзь, якія будуць называцца «Накачай жопу за 30 дней». Я ўпэўнена, што ёсць людзі, якія такія курсы набываюць. Разумееце, пра што я? Мне складана ўявіць, што можа змяніцца ў маім жыцці, калі я накачаю сабе жопу, губы, калі я абкалюся ботаксам. Я абсалютна звычайны чалавек, і ў мяне таксама ёсць свае комплексы. І я памятаю сабе, калі я камплексавала па поводу свайго роста, сваіх ног. Мне здавалася, што мае ногі занадта вялікія адносна майго цела. Карацей, гэта складана растлумачыць, гэта вельмі тупа. Мне здаецца, што ўсе мае комплексы засталіся за мной. Проста я настолькі ўжо пра іх не думаю, што гэта проста ў мяне не ў прыярытэце, але ўсё ж такі дзесьці там на глыбіні там маёй свядомасці гэта ў мяне ўсё яшчэ ёсць. І я падумала, а на які хер мне нейкія іншыя ногі, ці там іншы рост, ці, я не ведаю, вялікія губы, што там яшчэ можна змяніць у сабе. Навошта мне гэта ўсё, калі маё цела ўжо задавальняе мяне на 100%, таму што маё цела дазваляе мне жыць. Маё цела, мае ногі, напрыклад, да якіх у мяне былі прэтэнзіі, вообще-то дазваляюць мне шпацыраваць, наматваць дзесяткі тысяч крокаў у дзень. Яны дазваляюць мне бегаць, яны дазваляюць мне вандраваць, яны дазваляюць мне танчыць, яны дазваляюць мне плаваць, карацей, жыць. Просто жыць сваё жыццё. Я думаю, што гэта так несправядліва дакалупвацца да свайго цела, якое ўжо шмат чаго нам дае. Гэта тупа. Гэта пиздец, як тупа. Я магла б развіць гэту мысль, але мне здаецца, што гэта відэа ператварыцца ў нейкі падкаст, але проста думка, якую я хачу заставіць здесь. Давайте лепей дадзім нашаму целу шанец на тое, каб яно даўжэй пражыло, напрыклад. Давайте
патрацім грошы на тое, каб заняцца сваім здароўем. Што сапраўды мы павінны рабіць за сваім целам, гэта даглядаць за ім, шанаваць яго, лячыць яго, калі трэба. Усё астатняе гэта проста пыль і непатрэбныя рэчы, якія на самой справе, я ўпэўнена, ніяк не паўплываюць на якасць жыцця чалавека. Мне так шкада проста людзей і сабе ў тым ліку, таму што гэта сапраўды займае шмат часу, шмат нервовых клетак, гэта адбірае ў нас упэўненасць у сабе. І я не ведаю, як выбрацца з гэтай калеі бясконцай. Што-то я ўжо згубіла мысль. Я зараз за сваімі нагамі і ростам і з усім астатнім пайду катацца на ровары. У нас сёння цудоўнае надвор'е, і я не жадаю гэта прапускаць. Сёння яшчэ і выхадны дзень. Let's go, girls! Наш новы велапрабег пачаўся. Але спачатку мы прыехалі лупануць эспрэса, ліманада і якога-небудзь цукру. Дарэчы, я сяджу і думаю, ці пора мне пакупаць новыя вансы, ці гэта яшчэ нармалёва, ці гэтыя дзіркі. Як вы лічыце, напішыце ў каментары. Yeah.